14 верасня ў 9:30 над Тоцкім палігонам узарвалася ядерная бомба. Яна была ў 6 разоў мацней за хірасімскую. Праз 40 минут быў дазволены выхад са сховішчаў для падрыхтоўкі наступальнай аперацыі ўзброеных сіл. У складзе падраздзяленняў былі ваеннаслужачыя і спецыялісты з Беларусі. Але не толькі першыя выпрабаванні ядернай зброі на Тоцкім палігоне прыйшліся на іх службу. Былі і іншыя вучэнні. Праз дзесяцігоддзі, калі аб гэтым стала магчыма гаварыць, быў створаны камітэт ветэранаў падраздзяленняў асабовай рызыкі. У яго ўвайшлі не толькі ўдзельнікі тоцкіх вучэнняў, але і тыя, хто выпрабоўваў ядерную зброю ў Семіпалацінску на новай зямлі. Кожныя 5 гадоў у памяць тоцкіх выпрабаванняў яны збіраюцца разам. Усяго на сёння ў Брэскай вобласці жыве 265 удзельнікаў вайсковых ядерных выпрабаванняў. Основной людской костяк, личный состав был 128-го корпуса, который дислоцировался здесь, в городе Бресте. И у многих семьи помнят своих отцов, дедов, прадедов, которые участвовали непосредственно в этих учениях. То есть прошли через горнило ядерного взрыва, которые своим здоровьем, умением, знанием воплощали, так сказать, все научные идеи военные в ядерный щит Советского Союза. Наша организация «Ветераны подразделений особого риска» состоит из всех участников ядерных испытаний на всех полигонах. Это Семипалатинск, Капустин Яр, Новая Земля, ручная сборка. Многие военнослужащие, которые участвовали в нештатных ситуациях, авариях на атомных подводных лодках. Вот мы, так сказать, объединились все в этом направлении. То есть мы, как говорится, однополчане.